Лукашенко зноў выказаўся пра травеньскі візіт Ціханаўскай у Кіеў. У Мінабароны хваляцца гэтак званымі вайскова-патрыятычнымі летнікамі. А жыхары Дзяржынску скардзяцца на якасць вады. Пра гэта і іншае раскажам у кароткім выданні навінаў суботы 6 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Ужо другі раз за тыдзень Лукашенко зноў выказаўся наконт візіту Святланы Ціханаўскай у Кіеў, які адбыўся ў канцы траўня. Выступаючы на ўрачыстасці з нагоды адкрыцця абласнога клінічнага шпіталю, ён паспрабаваў працытаваць лідарку беларускіх дэмакратычных сілаў. Заявила украинцам: у нас есть что вам предложить. Цитата дословно: это наши белорусы. То есть мы что, должны пойти за чужую волю воевать в Украину? Мы что, хотим мясным фаршем там быть, как военные говорят? Аднак, як заўважыла выданне «Зеркала», Лукашенко перакруціў словы Ціханаўскай. У пачатку свайго візіту ў Кіеў у каментары нашай Ніве яна сказала, цытата: «Нам ёсць што прапанаваць. Гэта нашыя цудоўныя беларусы, якія могуць дапамагаць і інфармацыйна са зборам інфармацыі ўнутры краіны». Ужо на цырымоніі адкрыцця фестывалю нацыянальных культураў у горадзе Лукашенко заявіў, што Беларусь не суагрэсар у вайне супраць Украіны. Паводле палітыка ягоны рэжым не збіраецца ні з кім воевать. І цытата: «Па-ранейшаму гатовы да цывілізаванага дыалогу з Захадам». У беларускіх школьнікаў завяршыліся вайскова-палявыя зборы. Роўна 10 дзён дзесяцікласнікі жылі ў набліжаных да арміі умовах і праходзілі тактычную ды медычную падрыхтоўку. Аднак мілітарызацыя маладых беларусаў не заканчваецца. Міністэрства абароны анансавала адкрыццё 138 гэтак званых вайскова-патрыятычных летнікаў па ўсёй краіне. Специфика военно-патриотических лагерей очень проста. Это лагерь, где у ребенка нет времени на смартфон. Спартакиады, соревнования, тренировки, в том числе по тактической медицине. Как оказывать первую помощь, самопомощь. Что делать, если заблудился в лесу. Как правильно разжечь костер. Командные игры. Все то, что тренирует командный дух. Экскурсии, викторины. Ну и, разумеется, знакомство с армейским бытом. Тем, как устроена армейская жизнь. Паводле Гаўрусік усяго запланаванае 200 зменаў. Іх наведваюць каля 13 тысяч школьнікаў. Больш за 30 летнікаў з пражываннем. Дзеці будуць начаваць у казармах ці намётах на тэрыторыі воінскіх частак. Менавіта такі фармат адпачынку падчас вакацыю, паводле прадстаўніцы Міністэрства абароны, найбольш папулярная ў школьнікаў. Двое загінулых у выніку лабавога ДТЗ ў Гомельскай вобласці. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары на трасе Буда-Кашалёва-Пыцькоўка. Як паведамілі ў следчым камітэце, папярэдне 27-гадовы кіроўца аўтамабіля JAC выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з легкавіком ВАЗ. У выніку аварыі 55-гадовы кіроўца і 53-гадовы пасажыр апошняга загінулі на месцы. Кіроўцу кітайскага аўта затрымалі. Следчыя распачалі крымінальную справу за парушэнне правілаў дарожнага руху, што праз неасцярожнасць прывяло да смерці 2 асобаў. Кіраўніка студыі «Зромім архітэкст» Андрэя Макоўскага змясцілі ў СІЗА. Паведамленне пра гэта разам з тлумачэннем меркаванай прычыны няпоўнай выплаты падатку з'явілася ў акаунце Макоўскага ў Трэц. Карыстальнікі сацыяльных сетак палічылі допіс падазроным і выказалі меркаванне, што яго зрабілі спецслужбы. Прытым жонка Андрэя Макоўскага патлумачыла: акаунт вядзе яна, пакуль муж за кратамі. Сілавікі прыходзілі ў архітэктурнае бюро 9 і 10 красавіка. Тады затрымалі 50 работнікаў, якіх пазней адпусцілі, а таксама сузаснавальніка студыі Андрэя Макоўскага. Нагодаю для візіту сілавікоў назвалі атрыманне «Зробім архітэкст» няўлічанага прыбытку. Ды тое, што фірма, маўляў, нанесла бюджэту шкоду ў больш чым 5 мільёнаў рублёў. Камунальныя праблемы ў Дзяржынску. Жыхары мікрараёну Макаўчыцы ўжо некалькі дзён зазнаюць пагаршэнне якасці вады. Прынамсі, выклікае пытанне яе рудаваты колер. Прычыну такой сітуацыі журналістам мясцовай дзяржаўнай газеты «Узвышша» патлумачылі ў водаканале Дзяржынскага раёну. Там адзначылі, што ў ноч на 5 чэрвеня на цэнтральнай сетцы водаправоду зліквідавалі аварыйную сітуацыю. Гэта, маўляў, і магло прывесці да пагаршэння якасці вады. Аднак запэўнілі ў водаканале, што найбліжэйшым часам сітуацыя мае выправіцца. Некаторыя ж мясцовыя жыхары ў каментарах апавялі, што вады не маюць зусім. Ды абурыліся тым, што ў такой сітуацыі камунальнікі не прадугледзелі вадавозу.
Лячыць дэпрэсію стане цяжэй. У Беларусі ўзніклі праблемы з пастаўкамі флоксетыну, аднаго з самых вядомых антыдэпрэсантаў. Цяпер прэпарат можна знайсці толькі ў адзінкавых аптэках Берасцейскай вобласці, піша медыапраект «Белыя халаты». Цягам паўгода гэта ўжо трэці такі выпадак перабою з псіхіятрычнымі лекамі ў краіне. Флоксетын выкарыстоўваецца для лекавання дэпрэсіі, нервовай буліміі, панічных ды іншых разладаў. Пацыенты паведамляюць, што прэпарат адсутнічае ў аптэках ужо некалькі тыдняў. На сайце таблетка.by пішуць, што праблема звязаная з неатрыманнем дазволу на ўвоз прэпарату ад Міністэрства аховы здароўя. Калі пастаўкі адновяцца, пакуль невядома. Медыкі раяць не спыняць лячэнне самастойна і загадзя звяртацца да доктара для замены таблетак. У Менскай фауне гораду зняпраўдзілі інфармацыю пра тое, што беларусы масава адмаўляюцца ад хатніх жывёлінаў праз увядзенне абавязковага падатку. На прадпрыемстве выданню «Мінск новасці» паведамілі, што вальеры запоўненыя толькі на 61% і ніводнага гадаванца не здалі менавіта праз гэткія выплаты. Найчасцей жывёліны трапляюць у прытулак праз алергію ў гаспадароў, смерць уладальніка або пасля адлову на вуліцах. Усе сабакі і каты праходзяць ветэрынарны агляд і вакцынацыю, пасля чаго ім шукаюць новы дом. У арганізацыі адзначаюць, найлепшая дапамога для жывёлінаў цяпер гэта распаўсюджваць інфармацыю пра іх або наўпрост узяць гадаванца ў сваю сям'ю. Неймаверная, вельмі кранальная гісторыя з гарадзенскага заапарку. Нядаўна там не стала знакамітага старога ваўка Цяплона, які жыў ва ўстанове з 2009 года. Доўгі час усе спробы знайсці ваўчанятаў дзіўным чынам зрываліся. Але як толькі дакументы на малых былі аформленыя, стары воўк спакойна пайшоў жыцця. У заапарку ўпэўненыя, што Цяплон чакаў менавіта на гэтых двух гадаванцаў – Чука і Гека, якія цяпер асвойваюцца ў новым доме. Без каментара. Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 19 гадзіне па Менску. Каб не прапусціць галоўнага, заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату. Калі для вас гэта бяспечна, пастаўце лайкі і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.